Напередадні дня архівіста у домі номер 1 БДУ, дзе зараз размяшчаецца гістарычны факультэт, праходзіць міжнародная навуковая канферэнцыя «Гісторыя і гістарыяграфія. Аб'ектыўная рэальнасць і навуковая інтэрпрэтацыя», якая прысвечаная 140-годзю з дня нараджэння першага рэктара Беларускага дзяржаўнага ўніверсітэта, акадэміка Уладзіміра Івановіча Пічэты. У рабоце канферэнцыі прынялі ўдзел даследчыкі з універсітэтаў Беларусі, Расіі, Украіны, Казахстана, Польшы. Пленарнае пасяджэнне адкрыў прарэктар Беларускага дзяржаўнага ўніверсітэта прафесар Сергей Ходзін. Час пасяджэння з дакладамі, прысвечанымі жыццю і навуковай спадчыне Уладзіміра Івановіча Пішэты, выступілі прафесары БДУ Алег Яноўскі і Віктар Фядосік, прафесар Смаленскага ўніверсітэта Яўген Кодзін, дацэнт БДУ Сцяпан Цемушаў. Работа канферэнцыі праходзіла ў межах 5 секцый. Уладзімір Іванавіч Пішэта – навуковая і грамадска-палітычная іпастасі гісторыка. Навука і адукацыя ў прасапаграфічным прачытанні. Разнастайнасць гісторыі ў когнітыўнай практыцы даследчыка. Гісторыя як інтэлектуальная аснова неразрыўнай сувязі пакаленняў беларускага народа. Гістарычная крыніца, пошук, захаванне, навуковае прачытанне. Падчас навуковага форума ўдалося абмеркаваць актуальныя праблемы станаўлення і развіцця айчыннай гістарыяграфіі, архівазнаўства, методыкі, архівістыкі. Як заўсёды, актыўны ўдзел у рабоце секцыі прынялі нашы маладыя даследчыкі, аспіранты, магістранты і студэнты. Прафесар расійскага дзяржаўнага гуманітарнага ўніверсітэта Таццяна Хархордзіна прачытала адкрытую лекцыю для студэнтаў аддзялення гісторыка-архівазнаўства і магістрантаў гістарычнага факультэта БДУ. Калектыў кафедры крыніцазнаўства абмеркаваў з Таццянай Інакенцівнай магчымыя напрамкі між універсітэцкае супрацоўніцтва у падрыхтоўцы архівістаў. Канферэнцыя памяці Уладзіміра Івановіча Пічэты далёка не першая ў спісе навуковых мерапрыемстваў, што арганізуецца гістарычным факультэтам у гонар выбітных айчынных даследчыкаў. У 2018 годзе таксама ўдалося абмеркаваць навуковую спадчыну Валянціна Рабцэвіча, Юрыя Бохана, Паўла Лойкі, Эдуарда Загарульска. Не выключэннем будзе і 2019 год.